На мне бел-чырвоны-белы значок дэпутацкі. Ну, можна лічыць, што я рызыкую. У нас адкрыта прапаведаўся фашызм. Прыйшла весна, настало лето, спасибо Сталину за это. Ну, это Александр Григорьевич, мой коллега по Верховному Совету. Нельга было ўзяць сімвалам там гарэлку Газпрама. Гарыць вот канфорка і там гэта не падыходзіць. Ціхановская не прэтэндуе на нейкае лідарства, яна робіць тое, што яна робіць. БССР, РБ пачалася не з выстрала Аўроры не 3 ліпеня, а значна раней. І ў нас кажуць: «Гы, едьце, да нас прыедуць іншыя. Ein guter Mensch in seinem dunklen Drange ist sein guten Weges stets bewusst». Былі вельмі аптымістычныя. З'явілася кніжка Фрэнсіса Фукуямы, якая называлася «Канец гісторыі». Усё ўжо было як бы зразумела. Сацыялістычная сістэма аслабела, яна ўжо адыходзіць тая камуністычна-савецкая ў нябыт, перамагае дэмакратыя, Еўропа была на ўздыме. Ну і тады мы былі аптымістамі і верылі, што мы хутка станем сапраўды незалежнай дзяржавай. Цяпер, калі аналізаваць, ці ёсць сёння мы такая дзяржава, ці можам мы назваць сябе, што мы незалежная, самадастатковая дзяржава. Дэ юрэ межы ёсць, войска ёсць. На межах пакуль усё нейкія дробныя закалоты, але пакуль што ўсё як бы нармальна. Наконт войска можна спецыяльна гаварыць, што яно не вельмі надзейнае. Некалі яшчэ пры Ельцыне была сфармулявана геапалітычная дактрына Ельцына. І там было ясна заяўлена, што Беларусь сфера расійскага ўплыву. І, адпаведна, калі мы пачалі будаваць так званую саюзную дзяржаву, гэта ўлічвалася ў выхаванні войска. Эканамічная сістэма, якая б дазваляла існаваць незалежна ад іншых суседзяў, ці далёкіх, ці блізкіх, на жаль, у яе няма. Мы стыкаваліся зусім іншай краінай па памерах, па магчымасцях эканамічных. Грамадзянская супольнасць, так званыя неўрадавыя арганізацыі, самаарганізацыя насельніцтва, гарызантальныя сувязі. На пачатку яны вельмі раслі хутка з дапамогай Еўропы. Быў велізарны ўклад зроблены, выхаваліся інтэлектуальныя групы, былі напісаныя выдатныя тэксты. Але, як казаць, не было часу, каб гэта ўсё пусціла карані на сваёй глебе. На жаль, мы не можам сказаць, што мы сёння самастойная дзяржава. Самае апошняе, мы вельмі лёгка падыходзім, я кажу, мы дзяржава, да панятку грамадзянства. Цяпер у нас, можа, ўжо хутка з мільён людзей з'едуць за мяжу, не самыя горшыя спецыялісты, і ў нас скажуць: «Гы, едьце, да нас прыедуць іншыя». Але хто прыедзе, гэта рэдка будуць добрыя спецыялісты, будуць звычайныя пустадомкі, нейкія людзі перакаці поля, я не ведаю, або зусім іншай цывілізацыі. Так што мне трывожна, няма ў нас пакуль што вось гэтай дзяржаўнай незалежнасці, так, як мы яе ўяўлялі 30 гадоў назад. Калі гаварыць, што ў нас не было крыві, там не было сутыкненняў, але людзі ж помняць выдатна пра знікненне. Ну, пачнем з таго, што ў 95-м годзе праводзіўся рэферэндум, і недзе з 11 на 12 красавіка у будынку, у парламенце нас, дэпутатаў, збілі, выкінулі таму, што мы аб'явілі нармальную галадоўку палітычную, на якую мелі права. Мы галасавалі супраць гвалту над нацыянальнымі сімваламі. Закон пра рэферэндум не дазваляў ставіць пытанне пра сімволіку ці пра мову. Это было парушана. Грамадства было падманута, што дом будынку замінаваны, нас збілі, і крымінальная справа была закрыта, бо генеральнага пракурора Шаладонова звольнілі. Значыць, і што далей? Палова нашых дэпутатаў з тых 19, яны памёрлі в асноўным ад анкалогіі. Мы не маглі уладкавацца на працу. Гэта не ахвяры. Добра, шмат хто сядзеў у турме, шмат хто знік. Але самае вялікае, я лічу, шкода, ахвяра, калі хочаце, за гэты 20 гадоў ідэя патэрналізму,
Ідэя нейкага як бы дзіцячага ўзросту нацыі, яна была загната ў мазгі людзей. Ну вы паглядзіце, усё, што не робіцца, ну, прыйшла весна, настало лето, спасибо Сталину за это. Галоўны сенатар едзе ў нейкі раён і улагоджвае пытанне там з того, каб замасціць гэту. Камбайнер добра папрацаваў, яму ідуць граматы на жніво. Дзе ў свеце вы бачыце? І я быў у некаторых краінах, включаў тэлевізор. Я нідзе не бачыў, каб Меркель там, ці, я не знаю, Буш старшы ці малодшы, хадзіў фермерамі камандаваў. Это вот это самое страшное, что людей заганяюць вот у абсолютно несамастойнасць. Яны павінны, цяпер здаецца новая школа. Вот нейкую рэчовку там падрыхтавалі ўрачыстую сустрэчу з прэзідэнтам. И вот дзіця, дай Бог мне вспомнить, але эта школа возводилась под контролем президента, говорит дитятка. Что это такое? И что же это дитятку такому одразу укладаецца ў галаву, што школу пабудавалі? Да школу будавалі суседзі, бацькі, знаёмыя, не кіраўнік дзяржавы будаваў. Вось гэта страшэнная ахвяра. І калі людзі убачылі, што тут галасуюць 93% за Ціхановскую, просто гэты абман ён да таго людзей узняў, і людзі узняліся абсалютна не ведаючы там, што такое БНР, што такое белы-чырвоны-белы сцяг, але калі сцвярджаць, што это просто быў такі усплеск барацьбы за дэмакратыю і справядлівыя выбары, это не зусім так. Ён бы не меў працягу, калі б не было той часткі таго кантынуума гісторыі, які перажылі мы тое самае БНФ. Людзі ўжо ведалі, гэта было напрацавана. І гаварыць, што нам незалежнасць некалі там у 91-м годзе ці ў 90-м звалілася на галаву, гэта не так. Это былі ахвяры. Это люди были, якія паміралі, якім не давалі абараняць дысертацыі. Я не ведаю, я сам меў артыкул 47 в «Экзота» па палітычных матывах, мяне Саньяза выгналі, допустим. Прышылі мне нейкую справу. Усё это былі ахвяры да гэтага. Мы зараз сядзім з вами гаворым, і я кажу, што я ў дадзеным выпадку, на мне бел-чырвоны-белы значок дэпутацкі. Ну, можна лічыць, што я рызыкую. Яны яго прызнаюць, што гэта, сказаць, фашысцкі, а я скажу ў адказ, што ўсё перавярнулася па Фрейду. Той, хто хваліў Гітлера і гаварыў, што гэта ёсць узор, гэта уяўленне наше пра прэзідэнцкую рэспубліку, это адбылося, абсалютна помню дату, 21 снежня 1995 года у інтэрв'ю журналісту Handelsblatt, яго звалі Маркус Циннер. Я яго ведаю асабіста. Дык вось людзі, якія хвалілі Гітлера, цяпер яны абзываюць нас фашыстамі. Разумееце, пры так званым беларуска-рускім дзвюхмоўі слова «замагар», «свядомы» або там нешта ўжываецца як нешта адмоўнае, як слова з адмоўнай канатацыяй. Людзі. Што гэта такое? Это шизофрэнія, гэта ідыятызм. Для мяне, як філолага і як германіста, чалавек, які ведае еўрапейскую традыцыю. Ну, што тут сказаць? Або нашы спікеры, нашы ідэалагічныя хлопцы, Пятроўскі, Дзерман, значыць, хто там яшчэ ёсць у іх дзяжурныя хлопцы, едуць па абласцях, яны выступаюць. І той Пятроўскі, ён недаўна, ён каго, вы думаеце, славіў? Галоўнага юрыста Гітлера, яго звуць Карл Шмідт.
Я асабіста пісаў в ізраільскае пасольства, ў нямецкае, рабіце дэмарш перад МІДам, я не ведаю, была сустрэча Макея з амбасадарамі. Гаварылася пра гэта ці не. У нас адкрыта прапаведаўся фашызм. У Беларусь прыязджалі лідары неафашыстаў з Брытаніі. З імі сустракаліся той жа Пятроўскі, Шпакоўскі, там і же з німі. Яны зігавалі. А цяпер Марзалюк расказвае, як зігавалі беларускія школьнікі ў час акупацыі. Хлопцы, апомніцеся? Ну, некалі гэта будзе ў гісторыі апісана як масавае памрачненне умоў. Калі фашысты называюць фашыстамі нефашыстаў. Чалавек, які гаварыў, што Германія достигла высшей точки своего развития при Гитлере. Не все плохо было в Гитлере. Это есть наше понимание президентской республики. Это прогучало у радиофакте раніцай, приблизно у 7:15, и было повторено вечером у 19:15. Это гістарычна задакументавана. Уявіце сабе, каб нехта з цяперашніх апазіцыянераў там ці лідараў сказаў гэта. Это ж бы кожны дзень так бы паказвалася, як цяпер Азаронак робіць застаўку, паказвае бел-чырвоны белы сцяг і партрэт Гітлера. Это Геббельсаўшчына, это горш, чым Геббельсаўшчына. Афіцыйны значок. Я яго не баюся насіць, бо гэта гісторыя. Актары вот гэтай выбарчай кампаніі, прэтэндэнты на пасаду прэзідэнта, як яны ставіліся да сімволікі, яны самі не прынеслі ні БЧБ сцяг, там, ні пагоню. Яны спачатку абазначаліся белым колерам, дарэчы, гэта традыцыя. Яшчэ ў Афрыцы, у Чорнай Афрыцы, калі быў фронт вызвалення, там, Фрэліму, так званы, дзе, дарэчы, працавалі мае аднакласнікі разам з кубінскімі афіцэрамі, яны туды неслі сацыялістычныя ідэі, там негры хадзілі з белымі павязкамі. Ну, гэта нейкая, я б сказаў, традыцыя такая рэвалюцыйная. А бел-чырвоны белы сцяг з'явіўся, сярод гэтых пратэстоўцаў з'явіліся людзі, які з гэтым сцягам былі звязаны гады той незалежнасці, БНФ і так далей. Трэба нейкая база. А база, знаете, нельга было ўзяць сімвалам там гарэлку Газпрама. Гарыць вот канфорка і там гэта не падыходзіць. Што ж узяць? Трэба нешта. І натуральна, а ў нас, допустим, тая ж пагоня, яна была замацавана і ў Богдановича вершы, яе спявалі, яна шмат дзе на якіх гарадах, на гербах, там у Магілёве, у Полачыне, яна шмат дзе была у гэтых у павятовых гарадах, некалі там, не ведаю, 27 ці што выпадках яна адлюстравана. Ну, зрэшты, статут Вялікае княства Літоўскае, пра яго ўжо гаварылі ў падручніку. І там была пагоня, паказвалі першая старонка статута там і 27-го года, і 85-го. Усё гэта ўжо не было новае. І ў падручніка дзеці гэта вучылі. І таму гэтаму руху трэба было абаперціся на нейкі станавы хрыбет. Тая самая, калі гаварылі пра тую ж канстытуцыю, у нас была канстытуцыя 94-го года, і ў прэамбуле быў радочак, абапіраючыся на шматвяковую гісторыю беларускай дзяржаўнасці. Значыць, БССР, РБ пачалася не з выстрала Аўроры, не 3 ліпеня, а значна раней. Усё гэта было, усё гэта паступова, і вот яно вылезла само, яго ж нельга было затаптаць. Той самы знак на гітары па-беларуску спяваў песню. У перакладзе Хадановіча гучала польская песня «Разбурышця», ну, як там, «Муры». Это ўсё было напрацавана, яно прыйшло. Таму што, ну, на што ж было б апірацца, калі не на гэта? Я б не гаварыў аб пратэстах, я б замяніў ключавое слово «супраціў». Мірны супраціў, канешне ж, мірны. Хто ж гэта будзе заклікаць да крыві? У нас у традыцыях такога не было. Мы не можам крывапраліццем займацца. Але трэба гаварыць пра супраціў заключаецца ў тым. Цяпер што нам застаецца? Беларушчыну пашыраць. Так як мы рабілі, без грошы, праводзілі заняткі беларускай мовы, пісалі, я асабіста фактычна без грошай, мы з вячоркам напісалі чытанку для дзіцячага саду. Хадзілі з бацькамі ў дзіцячыя сады, праводзілі агітацыю сярод бацькоў, каб пісаліся ў беларускія класы. Ну вот што там, вот гэта ёсць мірны супраціў. Это не значит, што ты ўпёрся там і з некім б'ешся.
это нейкія дзеянні. Людзі з'ядналіся, будучы узбуранымі проста непавагай да іх асобы, да іх правоў і так далей. Гэта чыста людскае. Это не залежыць ад года і ад месца. Але яны не былі скіраваны, не былі сфармуляваны канчатковыя дзяржаўныя мэты, акрамя як мэты выбарчыя. Значыць, правесці свабодныя выбары, каб гэты чалавек адышоў, ну, каб тых, хто быў, проста крытыкаваў самі выбары, каб іх вызвалілі. Значыць, гэтага не было. І тут працавала не нейкае лідарства палітычнае. Палітычнага лідарства няма. Я казаў, гэта былі удзельнікі гэтай кампаніі, якія, будучы рознымі людзьмі, але яны узнялі народ, які пачаў элементарна змагацца за свае элементарныя дэмакратычныя правы. Гаварыць цяпер, неяк ацэньваць гэта проста, я лічу, некарэктна цяпер даваць гэтаму ацэнку. Это быў стыхійны нейкі, я б не сказаў, рэвалюцыйны ўздым. Это быў стыхійны ўздым неарганізаванай грамадскасці. І тут, я кажу, станоўчае мы сказалі, людзі прачнуліся, зразумелі, проста прыгажосць сваю ўбачылі. Я не ведаю, увесь свет дзівіўся. Это ж такія прыгожыя жанчыны, белыя, ну там, ну проста этыка якая. Я не уявляю сабе, каб такое было на Украіне. Можна Украіну хваліць там, што яны казакі, там, мужчыны, там, баявыя, ўсё. Але іншы ўклад жыцця, іншы тэмперамент. У Расіі был бы бунт беспашчадны, і там бы была пугачоўшчына. Будзем браць таго ж Бабарыку, мне вельмі сімпатычная фігура як чалавек, ну ён жа на пачатку палітычна гаварыў пра адзіныя грошы. І калі яго ў бліцапытанні пыталіся, пагоняць гэты герб белы-чырвоны сцяг ці той, ён казаў, як жа ён сказаў, не пас, як ён казаў, без каментароў, без каментароў. Ён хацеў папасці ў мейнстрым, і гэта нармальна. Ён быў за здаровы сэнс. Праўленне банка, дзе ён быў менеджерам галоўным, яно галасавала за беларускія праекты. Ну, я далей не кажу, што падобныя праекты «Газпром» праводзіў і ў Малдове, і ў Сербіі, і ў Германіі, і ў Аўстрыі, на тых пляцоўках, дзе былі людзі іміджмейкеры, журналісты і так далей. Калі Бабарыку дадаць яшчэ яго схільнасць да беларускай тэматыкі дабавіць, ён бы быў ва ўсякім разе выдатным міністрам фінансаў, выдатным прэм'ер-міністрам, міністрам эканомікі. Але ў яго, ну, як сказаць, я думаю, пасля тых гадоў, які ён ужо адседзеў, я думаю, ён ужо моцна памяняўся. Ну, Цапкала не будзе кранаць эту асобу. Ён быў намеснікам міністра замежных спраў, я працаваў амбасадарам, я ведаю як чалавека, я ведаю, што ён вазіў Лукашэнку упершыню ў Дзяржаўную думу. Ён быў памочнікам у Шушкевіча, ён працаваў у камандзе. Гэта чалавек разумны, адукаваны. Ну, я б тут хацеў ужо працытаваць Гёте з Фауста. Ein guter Mensch in seinem dunklen Drange ist sein guten Weges stets bewusst. Добры чалавек заўсёды ў душы знойдзе правільную сцежку. Гутарка ідзе пра дабро і зло. Ну, жонка Цапкалы гаварыла, што ён рыхтаваў сябе да пэўнай місіі. Ну, пачытайце ягоную кніжку пра бессмяротнасць, напісаную ў такім духу будызма. Паслухайце яго інтэрв'ю «Даждзю», як ён пляжыў Ціхановскую на самым пачатку. Он пляжил ей просто. Да, она там растет, но она лидером не может быть. Ну, в принципе, ён имел, агульна кажучы, рацию. Яна і сама не казала, што яна ж спачатку казала «я сімвал». Тады яна сказала «я там», ну, не казала слова «спікер», але я выразнік дум гэтых. Я яго ведаю выключна як адукаванага, шчырага, эфектыўнага менеджера, дзе б ён не быў. Ён жа, дарэчы, калі хто ўважліва глядзіць усе гутаркі з Латушкам, ён быў публічна, ну, я не ведаю, як пакаяўся ці што. Ён сказаў, так, вот некалі, калі я быў там, ці ён быў то прэс-сакратаром, ці не ведаю чым, так, я вот там пакрывіў душой. Але так, як ён змагаўся за беларускую культуру, так, як ён, той самы Лукашенко мог яму сказаць, і гэта я помню, ты што, к Трусову запісаўся у таварыства беларускай той самай мовы? У мяне выключана пра яго, ну, як казаць, ну, усе мы, відаць, маем, не ўсё у кожнага ў жыцці было, недзе нейкія былі памылкі, нейкія былі слабасці.
Я пра Латушку абсалютна найлепшага, так сказаць, найлепшай думкі. Ну тое, што, допустим, мне здаецца, што вот гэты так званы штаб, там, гэта НАУ, што там у іх як бы няма нейкай каардынацыі, ну я не ведаю. Тут такая штука. Ціханаўская не прэтэндуе на нейкае лідарства, яна робіць тое, што яна робіць. Яна зрабіла максімум, яна зрабіла подзвіг. Дзякуючы яе памочніку ў міжнародных справах, яна зрабіла максімум. І тут, по-моему, трэба эту гісторыю закрываць і ніякіх абмеркаванняў. Яна, так сказаць, яна не палітык, яна Жанна Дарк, яна абсалютна шчырая жанчына. Ну, можа б я і параіў, калі робіцца справаздача, 8 здымкаў. І гляджу на 8 здымках, у яе 4 розныя апраткі. Яна мне падабаецца як жанчына, яна апранаецца з густам. Але ведаючы, як апранаецца ў рабочых візітах там не немкі, боже мой, немкі ж ты невядома як. Абы што апрануцца, ніякай гармоніі, нічога. На яе глядзець радасна. Але калі б я быў яе не сышліўцам, я сказаў: Светлана, не мяняй так часта, бо гэта раздражняе. І мне немцы, мае знаёмыя, там пішуць мабеніші, кажу: навошта яна так? У наших жанчын не нямецкія дзяўчаты, яны настолькі безгустоўна апранаюцца, хай яны мне прабачаць. Усе гэтыя рухі, вот напісанне гэтай як бы новай канстытуцыі, вот гэта нейкая група, якую ўзначальвае вядомы Воскресенскі, была спецыяльная аперацыя Воскресенскі, я пра гэта пісаў на Фейсбуку. Гэта ўсё спробы, легітымізаваць вот гэта становішча. Не будзем гаварыць, якую асобу, там, ці ўрад, ці што. Таму што, калі браць проста галасаванне і стварыць, больш-менш людскую выбарчую камісію, цяперака на выбарах гэты рэжым ніколі больш не выйграе. Гэта адзін з вынікаў 20-го года. Людзі, як бы сказаць, аб'ядналіся ў гэты агульны людскі стрым. Таму трэба нейкія вот тут всенароднае сабранне, там яшчэ нешта, нейкія рэферэндумы, проста каб гэта легітымізаваць. Адзіны выхад у нас вярнуцца да Канстытуцыі 94-го года, бо яна была прынята, а тады згвалчана 2 крымінальнымі рэферэндумамі 95 і 2001 год. Відаць, трэба нейкую сакраментальную фразу вымаўляць і гаварыць пра ролю адной асобы, якая зараз, усё гэта таўчэ ў Беларусі. Это Александр Григорович, мой калега па Верховнаму Савету. Гэта ж проста, мне трэба, відаць, пачынаць тады з Евангелля і запаведаў Хрыста. Называць: не убей, не чужеложествуй, не лжесвидетельствуй. І што там яшчэ? Дык тут жа ўсё ў букет сабрана. Я ж магу пацвердзіць цытатамі, фактамі, і ўсе гэта ведаюць. І папы нашы ведаюць. І што ж гэта такое робіцца? Тут проста гэта рытарычныя пытанні. У яго было нешчаснае дзяцінства, ён быў нелюбімы, ён не ведаў свайго бацьку, яго не цікавіць, дзе косці ляжаць ягонага дзеда. І ён сказаў: ай, мне все равно, калі гаварыў з Гордонам. Калі я слухаю, а ён кажа, ходзіць у царкву, ні разу не перахрысціўся. Прыціскае руку, кажа: это удивительно, что вот воскресенье Христово как раз выпадает на выходной день. Вот калі чалавек такое гаворыць, я тады трамвай. Калі Скарына тварыў в Піцеры, я тады аўтобус. Гэта нейкае ёсць выпрабаванне беларускаму народу. Праз пакуты да зорак, пер аспера ад астра. Мне добра гаварыць, мне 9-й дзясятак. Мяне там штрафавалі, білі дубінкай, там суды былі, але мяне пакуль што не бяруць. Ператрусу мяне хацелі зрабіць, не выйшла, я неяк так выкруціўся. Не знаю, што будзе заўтра. Мне добра гаварыць, ёсць людзі, у якіх загінулі блізкія. Ёсць жонкі, у якіх забілі мужа, там мы можам узгадваць імёны. Значыць, яшчэ чаша, гэта ўсё это не перапоўнена.
Канешне, нехта мяне будзе слухаць, скажа, яму добра, ён сядзіць, ён цяпер не пабіты. Ну, мяне ёсць, ключыца пераламаная ў мяне ёсць, калі мяне білі. Ну, тады я не скардзіўся на гэта. Там была трэшчына, я зваліўся там. Калі нас ламалі, мне я пераламалі. Разумееце, у кожнага свае ахвяры. Але яны не марныя. Гора тым, у каго загінулі дзеці, хто сядзіць. Але для Беларусі это гісторыя. Это прыгожая, романтычная, часовая трагедыя. Трэба памяняць пласцінку канфрантацыі на ўзаемаразуменне. Калі нас заклікаюць год адзінства і ўсё, нам трэба змяніць пласцінку, перавярнуць. Трэба, я ўжо пра ўнутраныя рэчы гаварыў. Я сёння на перадачу на гэту прывнёс кніжкі. Сумесны падручнік гісторыі, які напісалі французы, немцы, палякі, немцы. Гэта было пажаданне школьных парламентаў. Гэта было зроблена, калі было 40 гадоў елісейскай дамовы паміж Германіяй і паміж Берлінам і Парыжам. Слова ў слова зроблена. Гэта былі вечныя ворагі. Можна знайсці дыялог правесці. Ці вось кніжка, я прынёс кніжку у літоўскай амбасадзе ўзяў. Яна называецца «Самые известные сражения, военные операции літоўскіх войск». У гэтай кніжцы слова «літоўскі» ўжываецца як сінонім «Вялікае княства літоўскае». Тут літоўцы перамаглі і пры бітве на Воршы, і пры сініх водах, і яшчэ там, і там, і там. Ляжыць у мяне на стале яшчэ кніжка, нямецкі варыянт з Польшы, наша гісторыя, першы том, іх 4. Прычым, калі прэзентуюцца тамы, прыязджае міністр замежных спраў, міністр культуры, на ўрадавым узроўні, людзі збіраюцца і абмяркоўваюць сваю гісторыю так, каб яны прызналі ўзаемна. Было так, а гэта ж вот так. І часам, можа, пасмяяліся. Яшчэ кніжка «Гісторыя Расіі ад сярэднявечча да сучаснасці». Кніжка цікавыя яе аўтары Трусаў, Баршчэўскі і Алексей Хадыка. Мае добрыя знаёмыя сябры. Але я б сказаў, яна такая, ну не скажу, антыруская. Але я б хацеў, каб такую кніжку сумесна напісалі вучоныя гісторыкі расійскай і беларускай. Усё пачыналася толькі. Я быў аптымістам, як шмат і хто. Калі мы выйшлі 16-го к стэле, гэта была нейкая нябесная маёўка. Ніводнага міліцыянта, ніводнай паперы, нічога. Усё прыбралі, усё ціха. Абсалютна іншая цывілізацыя, чым, можа, я не ведаю, дзе-небудзь. Нават, можа быць, у Еўропе. Мы цяпер самі сябе пазналі, мы тады былі аптымістамі. Значыць, але, калі глядзець на ўсё, я аптыміст, таму што я гляджу ўсё, я ўжываў гэта слова сёння 2 разы, кантынуум, працяг. Няхай Ціхановская, іншыя там лідары, спікеры, як іх не называць, няхай яны кажуць, што гэта не мае адносін там да гісторыі, да нечага такога. Мае. І калі я гляджу на гэта, цяпер дайшло да нейкага жаху, цяпер дайшло да кропкі. Ужо ідыятызм ідзе проста адкрыта. Мы за свае падаткі глядзім і ідыёцкія відэарад у тэлебачанні. Проста ідыёцкія, шизофрэнічныя. І гэта не можа вечна быць. Ужо ілюзій наконт брацкай Расіі у нас і няма. Вялікае заваяванне. Што цяпер будзе на выбарах у Расіі? Ну, там, відаць, нешта, мала што зменіцца, але правінцыя – гэта не Масква. І там могуць быць у гэтых, у абласных там гэтых, як сказаць, думах, могуць з'явіцца нейкія анахарэты, якія трохі будуць шавяліцца. І Расія, безумоўна, у ей будуць змены, яны непазбежныя, гэтак як і ў нас. І таму, таму, што пасля вясны прыходзіць лета, пасля лета зіма, восень, і вот прырода круціцца.